Ці можна творцу быць свабодным у абсалютна несвабодны час у абсалютна несвабодным грамадстве? Тым больш, калі ён, творца, насамрэч яна. Ці ёсць яны роўнасць і справядлівасці, лёгка жанчыне прабіцца на літаратурны парнас, капітальна акупаваны мужчынамі. А яшчэ, ці лёгка жанчыне доўгія гады знаходзіцца ў ценю свайго славутага мужа. Тым больш, калі ты і танчэйшая, і адукаванейшая, а магчыма і таленавіцейшая за яго. Прывітанне, сябры, з вами Андрей Хаданович. Сёння мы паговорым пра паэтку з экзатычным іменем Яўгенія Фляумбаум. Можна сказаць, яна ў нас на вачах з паўзабыцця вяртаецца ў поле ўвагі. Выходзіць на культурную авансцэну з трэцяй спробы, і пра усе іх варта сказаць. Уявіце сабе, творца, якая ўжо ўзыходзіла на беларускі літаратурны парнас, а потым выбрала маўчанне. 60, больш за 60 гадоў маўчанне, калі лічыць па публікацыях. Магу сабе ўявіць, як у 1989 годзе, калі Яўгенію Фляумбаум па першай яе самастойнай кніжцы прымалі ў саюз пісьменнікаў, і яна запаўняла анкету, як лезлі на лоб вочы тых, хто чытаў. Друкуюся з 1924 года. Паэтка, што, як і Наталля Арсеньева, пражыла вельмі доўгае жыццё і фактычна была сведкай усяму 20-му стагоддзю, усяму беларускаму 20-му стагоддзю з балючымі кропкамі, з надзеямі, кароткімі надзеямі, перыядамі адноснага шчасця і глыбокімі трагедыямі. Сведка вайны, рэпрэсій, вялікага тэрору, сведка і удзельніца балючых сямейных трагедый. Творца, якая не зламалася, калі так лёгка было зламацца. Творца, якая маўчала, калі навокал зладжаны хор трызніў рэчы, ад якіх сёння робіцца сорамна. Вось жа адна з найвялікшых у беларускай літаратуры загадак. Загадка Яўгеніі Фляумбаум, яе сыходу з паэтычнай беларускай сцэны і яе трыумфальнае на гэтую сцэну вяртанне. Чаму так адбылося? Ёсць самыя розныя версіі маўчання Фляумбаум, якія не столькі супярэчаць, колькі, можа быць, дадаюцца адна да адной. Запрашаю павандраваць разам са мной па яе творчасці і, магчыма, мы знойдзем з вами слушны адказ. Калі вы ў бяспецы, дзяліцеся гэтым відэо, стаўце свае лайкі, рэкамендуйце сваім знаёмым і, незалежна ад таго, дзе мы сёння перабываем, чытаем беларускую літаратуру. Сёння разам Яўгенію Фляумбаум. Запрашаю. Летась, у 2023 годзе, у Яўгеніі Фляумбаум выйшла такая прыгожая, модная, сучасная кніга. Выйшла ў адной серыі з іншымі кнігамі жанчын-паэтак, жанчын-творцаў, творцаў 20-30-х гадоў. Усе яны Яўгенія Фляумбаум, Зінаіда Бандарина, Наталля Вішнеўская разам належалі да літаратурнага аб'яднання «Маладняк», былі яскравым выключэннем з мужчынскай гегемоніі ў гэтым маладніку, а таму і непазбежна звярнулі на сябе ўвагу. У 1926 годзе усе тры дэбютавалі агульнай адной на трох кнігай з лаканічнай назваю «Вершы». І ўсе тры з пачаткам рэпрэсій кожная па-свойму замоўклі, і усе іх індывідуальныя гісторыі укладаюцца ў агульны сюжэт. Маўчанне творцаў жанчын, сыход у цень на доўгія дзесяцігоддзі. Недаўняя анталогія «Бліскавіцы», прысвечаная міжваеннай творчасці беларускіх літаратарак, першая спроба вернуць памяць пра іх, даць ім заслужанае месца беларускіх класікаў. Наступны важны крок – гэтая кніжная серыя. Звярніце ўвагу, слова «Фляумбаум» не толькі імя аўтаркі на
вокладцы, але яшчэ і пазначае саму кнігу. Фляўбаум як кніжная серія, Фляўбаум як выдавецкая ініцыятыва, якая, я не сумняюся, ператворыцца ў самастойнае выдавецтва. Ініцыяваная і падтрыманая нашай нобелеўскай лаўрэаткай Светланай Алексіевіч, выдавецкая ініцыятыва, якая дадасць цікавасці і магчымасцям нашай беларускай жаночай літаратуры. Менавіта ў ёй выйшаў раман Евы Вежнавец «Па што ідзеш, воўча» і здабыў прэстыжную ўзнагароду Гідройца. Сімвалічна, што словам, назваю, словам, сімвалам для брэнда выбранае менавіта прозвішча Фляўбаум. Не толькі самае загадкавае, але і паэта, чый лёс паказальнай для 20-го стагоддзя ў Беларусі і наогул нашых шыротах. Адкуль такое экзатычнае прозвішча? Евгенія Фляўбаум ці Евгенія Эргардаўна Фляўбаум нарадзілася ў сям'і немца, нямецкага чыгуначніка, які быў запрошаны ў Беларусь, Эргарда Карлавіча Фляўбаума, што ажаніўся з беларускай Аленай Лагун з Сенніцы. У іх нарадзіўся сын Алексей, а праз 3 гады у 1908 дачка Евгенія. Сямейнае шчасце пары не склалася, муж быў схільны да п'янства, а рахманая памяркоўная жонка Алены выявілася не настолькі рахманай і памяркоўнай, каб гэта цярпець. А таму, забраўшы дзяцей, сышла з дому. Вось як потым будзе згадваць сама Евгенія. А бацька піў і адзін, і з сябрамі, і хоць дзед біў яго сваёй цяжкай палкай, не сунімаўся, і маці не вытрымала. Знайшла сабе прытулак і сышла з дому, забраўшы дзяцей, мяне і старэйшага на 3 гады брата. Вядома, што потым бацька спрабаваў наладзіць стасункі, пісаў да Евгеніі, але яна на гэтыя кантакты не выходзіла. Затое з нязменнай чуласцю і любоўю згадвала пра маці. Маці, дарэчы, у жыцці так і засталася непісьменнай і будзе вечна гэтага саромецца, але з іншага боку мае здольнасці, бегла засвоіла нямецкую мову і выдатна спявае беларускія песні. Так напраўду інтэлектуальна выхоўваў дзяўчынку айчым. Настаўнік фізікі, а потым дырэктар менскай школы Уладзімір Сакалоўскі. Ён дапамог атрымаць сваім дзецям выдатную адукацыю. Ён, можна сказаць, энтузіаст беларушчыны. Ён перакладаў для патрэбы школьнага навучання падручнікі на беларускую мову. Пра ступень уплыву Сакалоўскага на дзяўчыну, пра ступень даверу і блізкасці сведчыць хаця б той факт, што ў адной з пазнейшых анкет на пытанне пра паходжанне яна напісала не дачка чыгуначніка, а дачка настаўніка. Евгенія вучылася ў знакамітым пэт-тэхнікуме разам з Паўлюком Трусам, а потым скончыла літаратурна-лінгвістычнае аддзяленне педагагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэту. Усё гэта прыносіць знаёмствы, у тым ліку літаратурныя, дзяўчына у віры культурнага жыцця. Яна, абмінаючы ступень вучнёўства, адразу ўваходзіць у маладняк і у кіраўніцтва маладняка. Потым, калі ствараецца БелАП, Беларуская асацыяцыя пралетарскіх пісьменнікаў, яна далучаецца да яго. Яна літсупрацоўнік у газеце «Звезда». Яна бібліёграф кніжнай палаты у дзяржаўнай бібліятэцы БССР, цяпер бы сказалі у нацыянальнай бібліятэцы. З усімі гэтымі працамі яна развітаецца, калі настануць рэпрэсіі, але не забегайма наперад. Адзін з першых вершаў, прынамсі зафіксаваны для гісторыі дэбют, называецца «Пялёсткі восені». У 26-м годзе, паўтаруся, агульная кніга з Наталляй Вішнеўскай і Зінаідай Бандарынай, кніга вершы. Прыхільна сустрэтая крытыкамі, Мікалай Байкоў вельмі хваліў яе, адзначаў яе лірычны талент і аб'ектыўны характар ейнага лірызма, замілаванасць роднай зямлёю, роднымі краявідамі. Фармуецца, так бы мовіць, першая манера паэзіі Евгеніі Фляўбаум. Шмат у чым агульная для маладняка. Бурапенная, з эфектнымі метафарамі, з сімпатычнымі
сімпатычнымі словаўтварэннямі неалагізмамі. Часам на мяжы добрага густу, як у большасці з маладнікоўцаў. Мяркуйце самі. Цымбаліў ветер, дзіка падпявалі віхуры рытмамі страшнымі нечаканымі. Цымбаліў ветер. Альбо закрынічыла сэрца. У шырокім жыццёвым прасторы разагнаўся думак разбег. Аб гэты разагнаўся разбег ужо крыху спатыкаешься. Масла масляное, правда. А потым паэтка пачынае рыхтаваць ужо самастойную кнігу, якая мусіла б называцца «Мелодыі». І першыя з гэтых вершаў, которые яшчэ ў 20-х годах, калі яшчэ не дыхаюць у твар калектывізацыя, будучыя рэпрэсіі, тэрор, разневоленыя гэтыя вершы, адметныя гэтыя вершы пра неабыякі талент сведчыць. У гэтых вершах шмат пачуццёвага, у гэтых вершах шмат целеснага, шмат экзатычнага. У цябе прахалодныя рукі, беражэш для каго гэту свежасць, ты цішэй тут за ўсіх, Сузукі, у гэтым пышным чайным картэжы, чытаем у вершы Гейша. Альбо разам з лірычнай гераіняй мы проста захлынаемся ў радасці жыцця і празе кахання ў вершы Джанхот. Вакханалію справіла мора, распляло цёмна-сінія косы, і каханне хмялёвую россып у навальнічных прапела мажорах, зноў глядзела я любаму ў вочы, напілася жудой і соллю. Аб такім невыказным болі на Джанхоце стары не прарочыў. На гарачых ад солі вуснах я адчула цалунак мора і чакала, чакала пакорна яшчэ новых, такіх спакусных. А пазней адпачыла глыбока у пяшчотах сярэбранай ночы і глядзела я любаму ў вочы, быў прадонне трывожным зрокам. Альбо проста праграмны для тагачаснай Пляўбаум верш. Я маладая, жыццё наперад, мне пырсне радасць, вясёлы свет, кудзелей шчасця, нібы ў сне тым сачэцца шлях мне, нязрыўны нерад. І далей. Я маладая, мяне кахаюць, мне спеў квітнее на шчырых вуснах, у вачох не знойдзеш журбы спакуснай. Я маладая, мяне кахаюць. Я маладая, кахаю шчыра, бліскучы погляд яго вачэй, і плынню срэбнай мой смех цячэ, і шчасцем светлым пачуцці шырыць. Бачыце, паэтка захлынаецца радасцю, трохі злоўжывае рыфмаю вуснах і спакусных, але радасці так шмат, што не да такіх драбнічак. Мабыць, гэтых вершаў і не было б, каб у жыццё Еўгеніі не увайшоў ён, каханы, да якога яна доўга будзе прыглядацца, а потым зробіцца жонкай. У 26-м годзе ў жыцці Еўгеніі Пляўбаум з'яўляецца Максім Лужанін, так напраўду Алесці Александр Каратай, прыгожы, эфектна паголены пад Маяковскага, жартаўлівы, гарэзлівы, экстравертны. Усё гэта дадае жвавасці і больш сур'ёзнай, задуменнай, інтравертнай Еўгеніі. Закаханыя больш чым 5 гадоў прыглядаюцца адно да аднога. Іншыя літаратары даўно пастваралі сем'і, а Еўгенія з Максімам ажэняцца толькі ў 31-м годзе. І гэты момант звястуе самыя розныя беды і трагедыі ў бліжэйшай будучыні. Праз 2 гады Максіма Лужаніна арыштоўваюць і рэпрэсуюць. Яго высылаюць у сібірскі Марыінск-Томскі. Еўгенія Пляўбаум страчвае тагачасныя працы, але гэта не істотна ў параўнанні з яе рашэннем. Мы ведаем такіх гераінь у гісторыі. Падзяліць лёс яе сасланага мужа, паехаць следам за Лужанінам у Сібір. Паехаць, каб быць разам, паехаць, каб дапамагчы яму
Паехаць таму, што і ёй побач з ім будзе лягчэй і шчаслівей, не гледзячы на выпрабаванне. Яна збірае для паэта дакументы, яна знаходзіць спосаб пераслаць яму валёнкі. Яна атрымлівае пашпарт і абяцае, што прыедзе, як толькі вызначыцца месца яго сталага перабывання. Наогул у Акадэміі навук захоўваецца іх тагачасная перапіска. Лісты Еўгеніі аж віруюць любоўю і каханнем. Дазволю сабе працытаваць некаторыя з іх. 9 кастрычніка 33-го. Атрымала 3 твае лісты, такія яркія, ці ад сібірскага снегу, ад бадзёрасці тваёй, ці ад майго чакання. Цяпер жыву магчымасцю зусім блізкай сустрэчы. Калі б цябе пакінулі ў Новасібірску да заканчэння тэрміну, я зараз жа выехала б да цябе. Напішы мне пра ўсё, маючы на ўвазе толькі адно, што нам трэба быць разам. Так будзе ярчэй. І жыццё, і праца, і радасць. Хочацца ў Сібір, у халодны, чысты снег, у свежасць новага нашага жыцця. У мінулым нічога не шкада. Альбо ад 8 лістапада, таксама 33-го. Дні 2 я блізкая была да вар'яцтва. Трымалі твае рукі, твае родныя вочы, наша сустрэча. Цяпер пакіну ўсё, абы да цябе, пакліч мяне хутчэй, у любыя абставіны, сцярплю ўсё, абы разам, бо так даўно, так доўга без цябе я больш не магу. Як ты там? Так даўно няма ад цябе вестачкі. Заінеў ты ад Сцюж, родны мой, холодна табе, сонца снежнага табе, сілы. І нарэшце 20 лістапада. Так доўга ідуць лісты. Я ведаю толькі тое, пра што думаў, чым дыхаў ты 6-7 дзён таму. А зараз, а учора, а ўначы. А ці заўсёды і ўсюды без мяне? Калі ты атрымаеш гэты ліст, я ўжо буду вельмі блізкая да дарогі насустрач табе. Толькі беражы сябе, радасным, бадзёрым, здаровым да майго прыезду. Беражы таму, што вельмі цяжка будзе, калі сустрэну цябе з затуманенымі вачыма. Зберажэш? Ведаю, упэўнена, як у сабе, і невымерна больш. Родны мой, Аль. Яна называе яго Аль, як ён яе жэніт. Як радасна думаць аб тым, што разам. Хутчэй бы перагартаць пакінутыя дні. У тваім горадзе шмат святла. Ты чытаеш Экірэя, працуеш, думаеш, дыхаеш. А мой горад кажа мне: едь, тады я пакахаю цябе больш і паклічу назад. Зберажы сябе. Каб набыць квіток на цягнік у безграшоўе, Еўгенія Пфляўбаум распрадае сваю бібліятэку, дзе ёсць рэдкія выданні. Выданні, дарэчы, купляе ў яе Акадэмія навук. І ў студзені 1934-го яна дабіраецца да Марыінска-Томскага. Там ёй удалося уладкавацца на працу настаўніцай рускай мовы. Уласна кажучы, адразу на 2 паралельныя працы яна праводзіць заняткі ў школе і ў вучэльні. Ці была яна гатовая да новых рэалій? Вось як яна гэта апісвае ў сваіх уже не апублікаваных доўгімі дзесяцігоддзямі вершах. Марыінск-Томскі. Холодны свет. Чужой рукой я адчыняю браму ў дом свой. Марыінск-Томскі. Новы дом і Сцюжу гэтага знаёмства мне цяжка выславіць радком. Куток без крэсла, без стола, і ты, як птушка без крыла, холодны горад, школьны дом, і толькі сіні снег с уздром, і толькі праца да цямна, ды з дзецьмі ты ўжо не адна, вясёлы тлум, як родны гай, як беларускі небакрай. Не раставала неба ўсцяж, калі я свой цяжкі віраж засвойвала ўніз галавой. Засвоіла, і стаў ён свой. На каркаломнай вышыні мае зацепліліся дні, і стою макаўкай святла, крыла шчарбіна зарасла.
Адметная, дарэчы, паэтычная стратэгія. Раз за разам Евгения Пфляўбаум будзе накрэсліваць трагедыю, маляваць боль, раздрапваць рану, але разам з тым гэтыя вершы будуць чымсьці кшталту саматэрапіі, пошуку гармоніі ў дысгарманічным свеце, дзе яна апынаецца. Будуць паляваннем на сонца ў цемры. Нагадваю, новая кніга Евгении Пфляўбаум, з якой я для вас цытую вершы, называецца «Сонца». Беларуская настаўніца ў Сібіры трывае голад і холад. Евгению полюбілі дзеці, іншыя настаўнікі і бацькі дзяцей. Яе імкнуцца падтрымаць, падкарміць, частуюць пірагамі з чаромхай, можа быць, не ўсведамляючы, як гэта важна і як яны зараз ратуюць жыццё. Так ці інакш, клімат яна пераносіць вельмі цяжка і пэўны момант моцна застудзілася. Пасля заканчэння тэрміну ён у параўнанні з вялікім тэрорам выглядае яшчэ дастаткова кароткім. Яна разам з мужам вяртаецца, але не ў Менск, а ў Маскву, дзе працуе цягам дзесяцігоддзя да 45-го году. Працуе рэдактарам абароннага дзяржаўнага выдавецтва. Менавіта тут здараецца трагедыя, якая ударыла, магчыма, мацней, чым рэпрэсіі і высылка ў Сібір. Евгения Пфляўбаум даведваецца пра здраду, дазнаецца пра невернасць мужа. Рэч у тым, што пара вельмі моцна хацела дзяцей, але неяк не выходзіла. Абое даследаваліся ў дактароў, але марна. Даходзіла да сварак, слёз, узаемных крыўдаў. Неяк, як сведчаць даследчыкі, нават вырашылі пэўны час пажыць паасобку. І тут цяжкі удар. Евгения дазнаецца, што ў мужа нараджаецца дзіця ад іншай жанчыны. І гэта сапраўднае патрасенне на гады. Свет Евгении Пфляўбаум больш не будзе гарманічным, а вершы наіўнымі і радаснымі. Раю вам пачытаць балючы, горкі і ў чымсьці аўтатэрапеўтычны верш «Дарога залатых надзей». Вось чысты ліст перада мной, як гэты чысты, ясны дзень. Аб чым нам гаварыць з табой, маёй бядзе, тваёй бядзе, былая жонкаю благой, бо сына ты не прычакаў. Тады на вочыбе з другой на свет з'явілася дачка. Але цябе не ўзрушыў лёс галінкі ад таго сцябла, ты праз вайну бацькоўства нёс і без турбот, і без цяпла. Тады не ведала і я, бо скалануўся цэлы свет. Ці ёсць яшчэ у мяне сям'я, і што жыве з яе прыкмет. Альбо ўжо праз гады. Казачная, пытае рыбка залатая. Табе ўсяго цяпер хапае. Ці ты надумаешся ноччу самой сабе зірнуць у вочы? А ці была калі жанчынай, што сэрца некаму тачыла, а ці была ты ўрэшце жонкай з тым неакупленым пярсцёнкам, што палец дзень пры дні крывавіў і быў прысутным у няславе? Альбо яшчэ пазней, што ноч бягу я наўздагон сваёй няславе ў каханні, з высокай стромы за адхон, пакуль зноў не ўспыхне рання. І нарэшце раптоўны холад сцісне скронь, і сэрца грукне ад здагадкі. Не тую ціснеш ты далонь, даверыўшыся да астатку. Якое прадзіва і лжы прадзецца мілым адвячоркам. Бяжыць ніцінка, не дрыжыць, і Богом клятая, і чортам. Пара застанецца разам да канца доўгага жыцця Евгении Пфляўбаум. Муж перажыве яе яшчэ на некалькі гадоў і будзе апекавацца ейнай творчасцю. Можа быць, упершыню зацікавіцца і будзе апекавацца творчасцю толькі пасля смерці жонкі. Ці даравала паэтка, ці загаілася рана,
Нейкія рытарычныя пытанні я вам задаю. Даследчыкі любяць прыводзіць інтэрв'ю, адказы на пытанне часопіса «Крыніца», якая ў 1995 годзе надрукавала разгорнутую постаць Евгеніі Пфляўбаум з новымі вершамі, з думкамі пра яе даследчыкаў і літаратараў. У прыватнасці паэтка адказвае на пытанне, ці шчаслівы яна чалавек. Яна скажа: хутчэй за ўсё шчаслівы, таму што многа бачыла, МХАТ у асноўным складзе, найдасканалейшым, Мейерхольда, Таірова, адно знаёмства з Янкам Купалам чаго варта. Прыязджаў і клікаў пайсці куды, павячэраць, пагуляць. Праўду кажучы, паэзію ствараюць нешчаслівыя. Ці шмат таго шчасця бачылі на дарозе Шаўчэнка, Пушкін, Купала. Не так багата было яго і ў мяне. Але ці трэба больш? Я шчаслівая, што пісала, маю кніжкі, пакрысе складаю новую. Вось жа бачыце разгорнуты адказ, дзе каго і чаго толькі няма, апроч чалавека, з якім пражыла 6 дзесяцігоддзяў. Пасля вайны яны разам вернуцца ў Менск, дзе Евгенія Пфляўбаум будзе жыць да канца жыцця, будзе жыць, знаходзячыся як бы ў цені свайго мужа, у якога кар'ера пойдзе ў рост, які таксама зробіць свой выбар, але ў іншы бок. Максім Лужанін будзе верай і праўдай служыць савецкім пісьменнікам, ідэалагічна вывереным, рэдактарам, які не будзе прапускаць у друк крамолу ў творчасці іншых, злыя языкі гавораць слова цэнзар, ідэолагам, шматгадовым сакратаром Якуба Коласа, ардэнаносцам, аўтарам шматтомнага збору твораў. Карацей, апынецца на самай-самай вершыні беларускай савецкай літаратуры, націск на слове «савецкая». Евгенія Пфляўбаум усе гэтыя гады будзе маўчаць. Першая кніга ейных вершаў з'явіцца толькі ў 1989 годзе. Кніга «Сувой жыцця». Праз 64 гады пасля таго першага калектыўнага зборніка. Паэтцы-дэбютанцы 82 гады. Евгенію Пфляўбаум ведаюць у літаратурных колах, яна мільгае на фота разам з Якубам Коласам, разам з беларускім літаратурным істэблішментам, але як жонка Лужаніна, разам з літаратарамі і іхнымі жонкамі. Пра тое, што Евгенія дзесяцігоддзе піша вершы, усё лепшае, усё глыбейшае, не ведае амаль ніхто. Здаецца, і свайго мужа Лужаніна Пфляўбаум не пускае ў свет сваёй лірычнай паэзіі. Часам апавядаюць гісторыю, як Лужанін баляваў на сваім лецішчы ў таварыстве добрага знаёмага, сябра іх сям'і Аркадзя Кулішова. І ў нейкі момант Кулішоў пабачыў, як Евгенія Пфляўбаум цягне на суседскае вогнішча нейкі жмут папер. Ты куды? Да суседзяў, кіўнула жонка на плот, з-за якога цягнула дымам ад вогнішча. А што несеш? А якая вам справа? Кулішоў, сцяміўшы ў чым рэч, ускочыў і, заступіўшы дарогу, адабраў паперы. Гэта былі вершы. Не лужанінскія, а той, якая і асудзіла іх на спаленне. Выхапіўшы ў паэткі вершы, занурыўшыся туды вачыма, Кулішоў прыйшоў у захапленне і закрычаў, што так, абавязкова мы будзем выдаваць кнігу, і я непасрэдна гэтым займуся. Трэба сказаць, што Евгенія Пфляўбаум паважала Кулішова і нечакана пагадзілася. Але Аркадзь Кулішоў неўзабаве памірае, і справа публікацыі зацягваецца яшчэ на 10 гадоў. Таму новым хросным бацькам вяртання паэзіі Пфляўбаум быў ужо знакаміты паэт і публіцыст, рэдактар культавага ў той час Ліма Анатоль Вярцінскі. Менавіта ён падрыхтаваў «Сувой жыцця»,
Таўшчэзны том на 300 вершаў і больш за 400 сторонак. Потым будзе яшчэ адна танчэйшая кніга ў 92-м на захадзе сонца. Перад смерцю Евгения Пляўбаум вельмі хацела выдаць і трэцюю кнігу вершаў. Рабочая назва «Зімовае сонца». Бачыце, скрозь вобраз сонца. Пасля смерці ў 96-м годзе на стары Новы год, 14 студзеня, Максім Лужанін разбіраў блакноты, чарнавікі жончыных рукапісаў і рыхтаваў кнігу, але да справы так і не дайшло. Тым важнейшай ёсць кніга «Сонца», якая уключае ў сябе выбранае з усяго, і з позніх надрукаваных кніг, і з перадсмяротна падрыхтаванага да публікацыі, і з ранняй Евгеніі Пляўбаум, надрукаванай у 20-х і не надрукаваных пасля 31-га. Кніга «Мелодыя», нагадваю, так і не выйшла. Вось жа даследчыкі спрачаюцца пра прычыну маўчання паэткі. Што вінаватае і хто вінаваты? Адна з версій — вінаваты сам час. Рэпрэсіі, выпрабаванні, калі ты едзеш у Сібір і фізічна змагаешся на мяжы выжывання за сябе, яшчэ мацней за жыццё блізкага чалавека, табе як бы не да вершаў. Падчас вялікага тэрору, падчас вялікай вайны табе таксама робіцца не да вершаў, музы замаўкаюць. А яшчэ гэтае адчуванне страху, небяспекі. У 30-х годах у Беларусі пачалі забіваць паэтаў за тое, што яны беларускія паэты. Евгения Пляўбаум любіла згадваць сваю маму, якая мудра раіла не публікаваць вершаў. Вось жа версія небяспекі. Сама сабой усплывае версія замужжа і адносін з Максімам Лужанінам. Жонка, якая мусіць выконваць дапаможную ролю пры мужы-творцы, творцы вельмі амбітным. Вядомы факт, што Евгенія, якая доўга маўчала, рабіла пераклады з розных моваў, і пераклады гэтыя па-беларуску друкаваліся, але не пад ейным іменем, а пад іменем мужа Максіма Лужаніна. Злыя языкі, скажем, згаданая Наталья Вішнеўская ў сваіх лістах да літаратара Сергея Грахоўскага, кажа, што чула нібыта так і з вершамі, што і вершы, якія пісала Евгения Пляўбаум, друкаваліся пад іменем Лужаніна. Паэтка доўгі час не пускала яго ў ейны лірычны свет, толькі пасля ў мяшальніцтва Аркадзя Кулешова пагадзілася на публікацыю. Але звярніце ўвагу, паміж гісторыяй з Кулешовым і гісторыяй з Вярцінскім праходзіць дзесяцігоддзя. Максім Лужанін таксама не абы хто ў беларускай літаратуры і мог бы дапамагчы з публікацыяй. У яго дастаткова ўплыву і магчымасцяў. Але альбо не захацеў, альбо, што яшчэ верагодней, з нейкіх прычын менавіта ад яго гэтую дапамогу не хацела прымаць Евгения Пляўбаум. І ўсё-ткі яшчэ адна, як на мяне, найважнейшая прычына творчага маўчання, якая так напраўду ёсць свядомым выбарам свабоды і выбарам гульні на сваіх умовах. Евгения Пляўбаум не хацела удзельнічаць у той ганьбе, у тым грэхападзенні творцаў, да чаго схіляў сталінізм, рэгламентацыя, абавязковы соцрэалізм, ура-аптымізм, патрабаванне ад літаратуры агітацыйнасці, утылітарнасці. Усё гэта было не для Евгении Пляўбаум. Потым, калі з'явіўся час і энергія для пісання, але не зрабілася менш горка, маўчанне, недрукаванне ўжо цалкам было ейным абгрунтаваным свядомым выбарам. Выбар з аднаго боку прамаўчаць і не публікаваць, бо тое, што можа быць
апублікавана, азначала б сделкі з сумленнем, а з другога боку за спінаю савецкага ідэалагічна праверанага мастадонта можна было ціхенька у стол ці па-беларуску прыгажэй у шуфляду пісаць усё тое, што лічыш патрэбным, усё тое, што лічыш сапраўднай, вольнай творчасцю у несапраўдным і несвабодным часе. Вось з вуснаў паэткі абгрунтаванне такога выбару і асуджэнне, так бы мовіць, кампраміснай прадажнасці. Рамесніцтва. Ні дня без радка? Гэта піша рука, ды сэрца ж удзелу не мае, бо што за карысць ад радка жабрака, які мне душы не кранае, калі ж і зачэпіць, дык толькі таму, што пусткай дыхне занядбаннем, халодным выслоўем, як быццам прымус, паэзію знішчыў да звання. Альбо радок зацяты як іслам, твоя рэлігія пакора, дык хіба я цябе аддам на здзек іроніі, на сорам? Які ты ёсць, такі жыві, жыві з затоенай істотай, палай агнём мае крыві, мае тугі, мае самоты. Альбо ўжо ў 80-е, але ўсё яшчэ ў шуфляду. Просто дэкларацыя паэтычнай унутранай незалежнасці. Мы пішам. Ратуючы свой ветразь ад мялін, ад зноў нераспрамененага неба, мы пішам, як будуем караблі, як руні даглядаем дзеля хлеба, і слова, як падкова на дзвярах, што дом твой вызваляе ад маркоты, што нішчыць узгараючыся страх, і думку раскалыхвае з дрымоты. Мы пішам падуладныя начы імгненню, што скараецца імкненню, і нам ужо ад слова не ўцячы, нявольніцтва яно ці вызвалення, і смешна, калі ў вершах гамана, ці варта, ці не варта быць у славе. Мы пішам, каб устояла сцяна у сэрца адбудованай дзяржаве. Часам гэтыя вершы напоўненыя горкай іроніяй расчаравання. З аднаго боку згадваюцца тыя маладыя ілюзіі і імкнення, але мудрая лірычная гераіня, якая жыла і далей, разумее, аб што гэтыя імкненні разбіваюцца. Пад лісцем чырвоным, пад ветрам стаялі яны удваіх. Юнацтва, залётніцкі ветразь на хвалі імчаўся да іх. Яго калывала раздолля, да рэк падплывалі лугі, а ім залатая нядоля кавала ўжо ланцугі. Пакажу вам, магчыма, адзін з найпрэўкраснейшых вершаў Еўгеніі Пляўбаум. Верш яшчэ 30-х гадоў, але ўжо з тых, што пішацца для сябе і не прызначаны для друку. Праз 10-годдзе на падобных вершынях будзе балансаваць і спяваць іншая Еўгенія Енішчыц. Памятаеце, не воблака, а проста аблачынка. Вось жа, падлеткі. Верш, які можна назваць групавым партрэтам тых яшчэ аптымістычных, тых наіўных, неўрымслівых паэтак-маладніковак, пра якіх я вам сёння апавядаў. Падлеткі. Плылі па небе аблачынкі, і з іх смяяліся дзяўчынкі. Смяшлівы быў настрой у неба, і пырскаў смех з аблічча Феба. Такі быў золачак вясёлы, што ўсё смяялася наўкола. Хай дзень той будзе напамінкам, як засінела даль барвінкам, як неазмрочаныя смуткам, як незнаёмыя забудкам. Мы беглі боса праз палеткі. Такія смешныя падлеткі. А вось фірмовыя інтанацыі Еўгеніі Пляўбаум, паэткі
горычу, паэткі сумнай іроніі, паэткі, якой, як і нам усім, дарэчы, дастаткова проста разгарнуць слоўнік беларускіх сінонімаў, якія кароткія гэтыя сінанімічныя рады радасці і якія яны доўгія гэтыя сінанімічныя рады гора, нешчасця, бяды, маркоты і смутку. Увесь беларускі лёс адлюстраваны ў гэтых слоўніках. Урок мовазнаўства. Сумота, маркота, журбота, туга. Адкуль вас так шмат у разважлівай мове? А ёсць яшчэ скруха, бядота, смуга, калі цябе гора якое заловіць. А ўцешныя словы: іх тоіць прасцяг, пушчанскія ветры хаваюць ад слыху. Яны адвячоркамі толькі звіняць і гаснуць адразу ж на зорачках ціхіх. Але ж скончыць хочацца чымсьці аптымістычнейшым, якімі б смутнымі, маркотнымі, сумна самарэфлексійнымі, горка іранічнымі ні былі вершы Фляўбаум, яны ёсць пошукам гармоніі, яны ёсць аўтатэрапіяй у паляванні на радасць, на супакой і гармонію ў найлепшым сэнсе гэтага слова. Паэтка шукае і знаходзіць псіхалагічную падтрымку там, дзе яе знаходзіць, скажам, шпацыруючы паўз свіслач і падглядаючы качыную зграйку, якая, як можа, радуецца жыццю, альбо слухаючы птушыны спеў. Птушкі, якая спявае не ў клетцы, залатая гэта клетка ці турэмныя краты, якая ёсць увасабленнем абсалютнай свабоды і абсалютнай гармоніі, а значыць і радасці, прымання гэтага жыцця ва ўсёй яго дысгарманічнасці. Навучы мяне радасці, птушка малая, у нямотным абсягу астатняй зімы, хіба толькі адная, спагады не знаю, хіба мой толькі бераг, паводкаю змыт. Навучы мяне радасці, птушка малая, я ўсачыла даўно ўжо праменьчык жывы пад высокім акном, дзе ты заўжды спяваеш у павеўным шасценні хваін баравых, і табе азываецца ўсё наваколле звонам наледзі срэбнай на лапках елін, як завее ускрутная сыпле сваволей ад высокага неба да ніцай зямлі. Навучы мяне радасці, птушка малая, зіхатлівы праменьчык за шэрым акном, што глядзіць безудзельна, як я паміраю па няўмольным законе жыцця і кіно. Навучы мяне радасці, крокаў апошніх, пуцявіны лясной, што бяжыць да ракі, каб пацепліла ў сэрцы бяскрыўдныя ножкі, калі лёсу насустрач пайду на ценькі. Так гэтая стрыманая радасць расце з горычы, зразумення незваротнасці пражытага і незваротнасці таго, што чакае ўжо зусім побач. Але разам з тым адчування правільнасці, слушнасці выбару. Канешне, разліты ў эпосе страх, гэта само сабою. Канешне, уся сума крыўдаў, непаразуменняў, сямейных гісторый таксама ўплывае на сітуацыю, але галоўная прычына сыходу ў маўчанне свядомы выбар, не удзелу у тым, што ганебна, магчымасць знайсці такую тэрыторыю, дзе ты пішаш для сябе, сам насам з сабою, а яшчэ для будучыні, калі цябе зноў змогуць пачуць. Гэтая будучыня пачала наставаць у 80-е гады. Гэтая будучыня моцна затрымалася ў 90-е і затрымліваецца дагэтуль, але кніга, якая ў мяне ў руках, прадстаўляе творцу такой, якая яна была, такой, як яна самарэалізавалася
насуперак неспрыяльнаму часу, бо сапраўдны паэт знойдзе свой рэгістр, знойдзе свой голас, знойдзе сваю тэму у любым часе. Праўда і ў тым, што ў любым часе жанчынам-творцам было складаней, чым творцам-мужчынам, а калі гэтыя часы пазначаныя аўтарытарызмам, тоталітарызмам, дыктатарскім налётам, вялікімі трагедыямі, гэтае поле магчымасцяў яшчэ звужаецца. Але праўда і ў тым, што ад нас залежыць вяртанне справядлівасці ў гэтай сітуацыі. І разам з нашым змаганнем за свабоду, за вольную, незалежную, напраўду дэмакратычную Беларусь, мы змагаемся за раўнапраўе і справядлівасць. Калі жанчына выходзіць на авансцэну, калі грамадства і грамадскія механізмы не перашкаджалі, а толькі б дапамагалі жанчынам-палітыкам, жанчынам-актывісткам, жанчынам-творцам ва ўсёй разнастайнасці іх творчасці. Так як сёння займае месца на літаратурным парнасе праз доўгія гады незаслужана забытая Еўгенія Фляўбаум, якая сёння ў нашай свядомасці робіцца тым, кім была і ёсць адной з найлепшых беларускіх творцаў. Шчыры дзякуй, сябры, за ўвагу. Нагадваю, што ў непростыя для культуры часы мы і ёсць часткай беларускай незалежнай культуры, множам яе, падтрымліваем яе. Дзяліцеся гэтым відэо, калі вы ў бяспецы, чытаем беларускіх аўтараў і, канешне, беларускіх аўтарак. І жыве Беларусь!